Мова варожасці гэта не абавязкова нейкія нецэнзурныя словы, гэта не абавязкова прамыя абразы. Гэта могуць быць цалкам літаратурныя словы, якія складзеныя ў такія сказы, якія могуць глыбока раніць чалавека. Мы сутыкаемся з мовай варожасці штодня. Мы чуем яе ад сваіх знаёмых, ад сваіх родных. Мы бачым гэта ў соцсетках, у СМІ. Што гэта можа быць? Гэта можа быць праявы нейкай расавай нянавісці да нацыянальных меншасцяў. Напрыклад, у Беларусі вельмі распаўсюджанае такое негатыўнае стаўленне да народу рома. Іх называюць цыганамі. Лічыцца, што яны злачынцы, лічыцца, што яны гандлююць наркотыкамі. Таксама ў Беларусі даволі шырока распаўсюджаныя праявы антысемітызму. Дзе яшчэ мы можам сутыкнуцца з мовай варожасці? Гэта могуць быць нейкія пытанні кшталту, якія выглядаюць як клопат. Чаму ты такая худая? Чаму ты такі тоўсты? Калі ты выйдзеш замуж? Калі ты думаеш нараджаць дзяцей? А чаму ў цябе толькі 2 дзяцей? А чаму ў цябе 5? Ты што, хочаш бясплатную кватэру? І гэтак далей. То бок, гэта такія рэчы, якія каля нас штодня, але мы проста можам не звяртаць на іх увагу, таму што мы да іх проста прывыклі. Мова варожасці гэта таксама стаўленне да людзей з інваліднасцю. Калі іх называюць людзьмі з абмежаванымі магчымасцямі, то вельмі часта можа ўзнікнуць такі стэрэатып, што ў іх таксама і нізкія інтэлектуальныя здольнасці. Ва ўсялякім выпадку людзі з інваліднасцю вельмі часта кажуць пра гэта. Людзі, якія перасоўваюцца на інвалідных вазках, вельмі часта сутыкаюцца з такім меркаваннем, што вось у іх нізкі інтэлект. Гэта таксама можа тычыцца і стаўлення адных канфесіяў да іншых канфесіяў. Напрыклад, у Беларусі вельмі часта можна пачуць пра тое, што баптысты гэта сектанты, нягледзячы на тое, што баптысцкая царква ў нашай краіне зарэгістраваная і мае афіцыйны статус. Гэта таксама можа быць стаўленнем да любога чалавека, які адрозніваецца ад нас знешне, адрозніваецца ад нас па светапоглядзе. Мова варожасці трапляе таксама да нас у ложак, і яна дыктуе нам, каму каго кахаць і як. І гэта таксама стварае вельмі шмат праблем для людзей. Ёсць вялікая розніца паміж мовай варожасці і свабодай слова. Вельмі часта людзі крыўдзяць адно аднаго і апраўдваюць гэта тым, што яны кажуць праўду, што яны прытрымліваюцца нейкай свабоды слова. На самой справе, я думаю, што гэта не так. Там, дзе вы абражаеце іншага чалавека, пра свабоду не можа быць ніякай проста размовы.